пахнет дымом и хлебом. Над их ходящей раной пахнет лады чужой. Вы уже адрэпетавалі сваіх 33 песні? Не, это вельмі шмат, і мы не адрэпетавалі, а мы наогул здам вам страшэнную таямніцу. Грамадазнаўства, мы едзем рэпетаваць з адным басістам, едзем вядомым усім, едзем рэпетаваць туды ў Вільню, і там будзем 4 дні рэпетаваць штодня, і можна сказаць, што будзе концлагер, таму што з раніцы да вечара. Таму што мы будзем з нарвежцамі там рэпетаваць. З нарвежскімі музыкамі. А вы ведаеце, як гэта ўсё будзе выглядаць? Што? Вашы з нарвежцамі, ну там нейкія калабарацыі. Стасункі? Ну там кажуць, што гэта будзе неяк так вельмі цікава ўсё рабіцца, у сэнсе там нейкая цемра будзе, вы там у цемры будзеце рэпетаваць. Ну так, так. Ну просто Снорры прадусер і як сказаць? Ну, начальнік вялікі тых нарвежскай брыгады, і ён вельмі чалавек такі нардычны, як належыць быць, таму ён хоча добра падрыхтавацца да гэтага. Дарагія мінчане і госці сталіцы, я хачу з вами думкай сваёй падзеліцца. Каціна, гэта дзіва, а не пасмалі, мы сталіцы жывём, і думкай звеселі. Мы жывём у часах, у тых городах, па твайне асобы, знаўства будзе прэзентаваць. Нарэшце ўжо прайшло паўгады, здаецца. Так, трэба гэта пазбавіцца ад гэтага. Вы самі вы любіце гэты альбом? Я люблю гэты альбом. Ну, як музыка можа не любіць апошні свой альбом? Ну, ясна, я люблю. Як вам падаецца, яго так зразумелі? Усё зразумелі, што вы хацелі сказаць там і фанаты, і крытыкі? То трэба зразумеў. Хто хацеў зразумець, той зразумеў, хто не хацеў, той не зразумее, то ж ясна абсалютна. Заўсёды так. Некаторыя лічаць, што грамадазнаўства гэта тое, што вы не дарабілі ў НРМ. Ці так гэта? Ну, вот не ведаю. Что за ж не дорабил? Ну, что, вось, мы, вы бы хотели... Ну, гэтая песня, гэтая песня, которые могли бы там гучать, как бы это протягивалось у супраца, в принципе. Але, ну, она ж не протягивается, так что ж сказать? Что дорабил, не дорабил? Просто мои авторские песни, и там было шмат моих, и тут... А тут все. Не, ну тут моцно допомогли, конечно, норвежцы и Снорры. Шановное господарство, истопошановная публика, прыязджайце ў Вільню на мой сольны канцэрт, прэзентацыя альбома «Грамадазнаўства» ў першай палове і розныя, класныя, на мой погляд, я спадзяюся, песні ў другой палове. Прыязджайце, прыходзьце ў офіс да Шаблінскага, набывайце квіток, бярыце бясплатную візу, едзьце ў Вільню на адтапырку, канцэрт, экскурсіі і па беларускіх месяцах прайдзіцеся. На вострую браму не забудзьцеся.